Выиграть у викторине, выканаць апошні танец у дзіцячым садку і познаёміцца с першай настаўніцай яшчэ да пачатку навучальнага года. Такое вясёлае інтэрактыўнае свята падрыхтавалі для выпускнікоў Гомельскай дашкольнай установы адукацыі для дзяцей са слабым слыхам. Правесці іх у краіну ведаў дапамагла Гомельская абласная арганізацыя Беларускага саюза жанчын. Доўгія гады педагога установы і актывіста грамадскага аб'яднання звязвае шчырае сяброўства. Выхаванцы гэтага дзіцячага садка пойдуць у першы клас у спецыялізаваную агульнаадукацыйную школу нумар 70. Абласная арганізацыя Беларускага саюза жанчын на яе базе фінансуе праект «Адукацыя без межаў». Таму віншаванні і падарункі, партфелі з усімі неабходнымі для вучобы прыналежнасцямі. Першы крок дабрачыннай падтрымкі асаблівых дзяцей. Это единственное учреждение в городе Гомеле именно для дошкольников. И самое главное, что в преддверии начала учебного года общественность не безразлична к тому, что категория таких детей они тоже имеют право на радость.